чуваць, бачна нормально. Давайте пачынаць наш стрым. Ну, сёння ён будзе не такі доўгі, спадзяюся. Але у прынцыпе збудаваны на тых ж самых прынцыпах. Гэта спачатку кажу я тое, што лічу патрэбным і важным. Пасля адказ на пытанні па меры іх паступлення. Пытанні могуць задаваць подписчики канала з гісторыяй падпіскі ад 5 хвілін. Таму калі вы ўпершыню на маім канале, то калі ласка, подписывайтеся і праз 5 хвілін можете задаваць пытанні, удзельнічаць у абмеркаванні. На пытанні спонсараў на Ютубе я адказваю ў першую чаргу. Гэта лішняя, скажем так, лішняя аргументацыя менавіта падпісацца на спонсарства. Гэта азначае фінансава падтрымаць развіццё гэтага канала. Што ж, 17:00 прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп піша пост. Зараз хвіліначку, як ён гучыць. Што я паразмаўляў з высокапаважным прэзідэнтам Беларусі, падзякаваў яму за вызваленне 16 палітвязняў. Мы абмеркавалі таксама вызваленне дадаткова 1300. Было вельмі добрае абмеркаванне, закранулі шмат пытанняў, уключна з візітам Пуціна на Аляску, і чакаю сустрэчы з Лукашэнкам асабіста. Ну і дзякую падпісчыкам кшталту за ўвагу да гэтага паведамлення. Што мы маем адразу? Ну, першае, ці ёсць гэта абсалютна нечаканым працэсам, ці ўсё ж такі ён меўся адбыцца. Ну, відэо я публікаваў пару гадзінаў таму наконт ключавых задач. Тут просто закрану ключавых рэзонаў гэтага званка, тут просто закрану коротка. Але давайте узгадаем, вот тут ёсць спасылка і на прагноз па Беларусі. Зараз хвіліначку, я напісаў просто, што прагноз, а не кінуў саму спасылачку. Зараз кідаю спасылку ў каментары. Гэта на патрёне ў агульным доступе. Таксама варыянт падтрымкі маёй дзейнасці, просто падпіска на патрён. Дарэчы, гэта прагноз, беларуская версія была зроблена дзякуючы донатам якраз такі маіх падпісчыкаў. Але тут на сённяшні. Кантакты між Злучанымі Штатамі Амерыкі і Рэспублікай Беларусь, дакладней, атачэннем Лукашэнкі, аднавіліся з восені, ну, прадметна аднавіліся з восені 24 года, калі ўжо пачаліся сур'ёзныя сустрэчы. Частка з іх была публічна, частка не. Скончылось гэта все візітам Келлага. Ну, адпаведна, і ў тым ліку прагнозе пісаў, што амерыканскі трэк беларускай палітыкі ён прысутны. Ён прысутны па двух асноўных прычынах. Прычына нумар адзін – гэта не Расія, не вайна, нічога іншага, гэта Кітай. Таму што ў святле супрацьстаяння Амерыкі і Кітайскай Народнай Рэспублікі пытанне якраз такі стрымлівання прысутнасці Кітаю, но вельмі важна. І тут, як не парадаксальна, але Беларусь у выйгрышнай сітуацыі, таму што у Злучаных Штатах Амерыкі ёсць два тыпа палітыкі па стрымліванню Кітаю ў трэціх краінах. Першы тып – гэта калі ЗША ўжо паспелі ўвайсці ў некую краіну. Ну і тады умоўны дзядзюшка Сэм, ён вельмі злосны. Таму што тады выкарыстоўваюць магчымасці лабізма праз грантавыя структуры, праз некамерцыйныя арганізацыі, прямы ўплыў на ўрад, каб проста зрываць здзелкі альбо выпіхваць Кітай на водкі. Але калі КНР ўжо увайшла ў некую краіну са сваімі інтарэсамі, са сваімі грашыма, са сваімі тэхналогіямі, то дзядзюшка Сэм становіцца добрым. Ён тады пачынае прапаноўваць альтэрнатывы і нават даваць грошы. Задача просто таксама замацавацца. Ну, просто розная логіка паводзінаў, гэта цалкам натуральна. Кітай у Беларусі актывізаваўся. Пры гэтым пасля 2020 года былі гойдалкі, што час ад часу Пекін праводзіў курсы выхавання маладога байца, калі можна так сказаць, калі стрымліваў наступныя крокі развіцця ўзаемадзеяння. Ну, у Менску раз-пораз прыслухоўваліся, але не публічна поркаўся, то перыядычна патрэбна.
І вось актывізацыя Злучаных Штатаў Амерыкі прыйшла на той момант, калі прыйшло усведамленне, што Кітай не будзе адмаўляцца ад Беларусі і ў прынцыпе будзе працаваць далей, калі пачалася актывізацыя. Адпаведна, ёсць актывізацыя Китая, ёсць інтарэс і Злучаных Штатаў Амерыкі. Другое пытанне гэта звязана якраз такі з расійскай федэрацыяй, вайну ў Украіне і статусам Беларусі. Тут вельмі проста ёсць, скажем так, две лініі логікі, абедзве яны працуюць на тое, каб пачаць супрацоўнічаць з тымі, хто кантралюе працэс у Беларусі, альбо пачаць размовы. Першая лінія логікі гэта пытанне стабільнасці Украіны пасля замарозкі вайны, ну альбо яе заканчэння. Гэта пытанне, па-першае, эканомікі, гэта пытанне працоўных рэсурсаў, гэта пытанне стабільных межаў, гэта пытанне у тым ліку некага тэхналагічнага альбо іншага супрацоўніцтва. Што як бы там не было, але ў краіне аднаўляць багата што. І па частцы таварных пазіцый, нават калі адкінуць працоўныя рукі, Украіна будзе шукаць магчымасць імпарту таго, што раней пастаўляла Беларусь. Ну, самы просты прыклад гэта нават нафтапрадукты. Давайте так. Зараз в умовах вайны, так, фактычна ў рэжыме надзвычайнага становішча альбо нетыповых бізнес-адносінаў украінскі рынок насычаны нафтапрадуктамі з аднаго боку з Румыніі, в меншай меры з Угоршчыны і з часткі еўрапейскіх краін. Натуральна, гэта ёсць. Але, па-першае, імпартнае паліва з краін Еўрапейскага Саюза будзе, па-першае, даражэй пасля вайны, плюс зараз часткова оно пастаўляецца, ну, скажем, у фармаце падтрымкі, прынамсі, на ўзброеныя сілы Украіны. Другая частка таго, што ёсць в Украіне, гэта вялікая колькасць маленькіх НПЗ. В умовах расійскіх атак гэта апраўдана. Так, паліва далёка не з самай лепшай якасці з такіх НПЗ, але гэта дазваляе, прынамсі, запраўляць аўтамабілі і не дапускаць дэфіцыта на ўнутраным рынку. Вайна сканчваецца, што далей рабіць? Пытанне нумар раз. Другое пытанне вельмі простае, гэта тое, што зараз ідзе праз трэцяй краіны шэрымі схемамі, гэта, умоўна кажучы, банальнае ваконнае шкло. Вось гэта катанае, празрыстае, трывалае шкло. Справа ў тым, што Украіна да 22 года імпартавала 100% такога шкла. Цалкам залежала ад імпарту. З гэтай колькасці 87, калі не памыляюсь, адсоткаў гэта імпарт быў з Расіі і Беларусі. В Украіне першы такі завод катанага шкла адкрыецца наступным годзе. Гэта прыблізна зойме 10-15% рынка. Што астатняе? А вот астатняе вельмі цікава, таму што фармальна гэта ідзе еўрапейскі імпарт альбо імпарт нават з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Вось, в рэальнасці, думаю, вы здагадаліся адкуль. Прынамсі, частка з гэтага. Вось, таму маем то, што маем, нават па гэтых двух пазіцыях я ўжо адкідваю усе іншыя. Адпаведна, але калі Беларусь знаходзіцца цалкам у сферы ўплыву Расійскай Федэрацыі, гэта такое супрацоўніцтва немагчыма. Другі чыннік геапалітычны. Гэта азначае, што окей, вайна марозіцца. Пытанне ў тым, што Злучаныя Штаты Амерыкі, для іх невыгадны правал Украіны, паражэнне Украіны, але для іх так же сама невыгадны поўны правал Расіі і расійскі ўнутраны крызіс. Тое, што Расія ўвязалася вайну ў Украіне, яна дэ-факта выкрэсліла сябе з пераліку глобальных супердзяржаў. Што з пункту гледжання эканомікі гэта не супердзяржава, з пункту гледжання дэмаграфіі гэта не супердзяржава, з пункту гледжання тэхналагічнага развіцця гэта не супердзяржава. Апошнія аргументы гэта была так званая вторая армія мира. Вось гэта другая армія мира, она влезла в Украіну, пра якую казала, што Украіна 404 failed state, і завязла. Адпаведна, Расія згубіла ўжо і паўднёвы Каўказ, она канчаткова згубіла Цэнтральную Азію, губляе ў іншых рэгіёнах, застаецца хіба што Беларусь. І тут пытанне такое, што для Злучаных Штатаў Амерыкі Расія патрэбна як моцны рэгіянальны лідар, але не патрэбна як супердзяржава. Калі з Кітаем ты гаворыш пра раздзел краіны, раздзел свету на две зоны ўплыву, навошта трэці? Для Кітая тое ж самае, як не парадаксальна, што правал Украіны гэта занадта моцна ўзмацненне Расіі, правал Расіі невыгадны з рэзону і
палітыкі умацавання залежнасці Расіі ад Кітаю, палітыкі канкурэнцыі з Злучанымі Штатамі Амерыкі і багата чаго іншага. Таму адпаведна вось парадаксальная вайна, калі дзве супердзяржавы, якія могуць уплынуць на яе ход і завяршэнне, не зацікаўлены ў паражэнні аднаго з бакоў. Але яны не зацікаўлены сярод іншага ў тым, каб Расія стала супердзяржавай. Вот тут падыходзім, прычым тут Беларусь. Для Расійскай Федэрацыі выхад з вайны ў фармаце пераможцы і фармаце, калі яна можа пацвердзіць свае амбіцыі супердзяржавы, гэта нейкі знешні палітычны поспех. Гэта не толькі пра лінію фронта ў краіне. Гэта кампраміс альбо саступкі з боку НАТО, Злучаных Штатаў Амерыкі, Еўрапейскага Саюза і геапалітычны з пункту гледжання пашырэння ўплыву. Ну, давайте так. Кто-нибудь Россию будет запускать назад у Центральную Азию? Ну, я не думаю, что дедуля Си на гэта пойдзе. А на паўднёвы Кавказ, ну, калі казаць вельмі проста, вот Александр Лукашенко любіць казаць, што нас не нагнут, но Эрдоган не просто нагне, а літразю скруціць. Украіна, яшчэ раз, невыгадна, каб Украіна правалілась. Паведна, занадта вялікіх кампрамісаў на ўкраінскім накірунку таксама. І застаецца Беларусь, якой фактычна, ну, тэарэтычна можна было б расплаціцца. Але калі ты расплачваешся Беларусю, так, Расія атрымлівае кампенсацыю знешнепалітычную, і такая верагоднасць, дарэчы, ёсць, на жаль. Але з іншага боку, тады амбіцыі нейкім чынам пацвярджаюцца, што невыгадна ні Кітаю, ні Злучаным Штатам. Адпаведна, ёсць ідэя проста пашырыць поле манеўра для афіцыйнага Мінску, паглядзець, што будзе. Яшчэ раз, разменная манета, фактар застаецца, але пры умове, што афіцыйны Мінск прадэманструе, ну, геніяльную проста тупасць. Я веру у тое, што гэта магчыма, таму што ў мяне няма ілюзій наконт складу значнай часткі атачэння Лукашэнка разумовых здольнасцяў. Ну, але ўсё ж такі ёсць там і разумныя людзі. Таму тут Мінску трэба пастарацца, але таледавітыя людзі з адной звілінай канацёртай фуражкай ёсць, і хапае. Гэта другі чыннік, які прымушае Злучаныя Штаты Амерыкі мацаць глебу, што можна зрабіць з Беларусі. Пры гэтым з пункту гледжання, назовем так, дэмакратызацыі ўсяго іншага, ну, от я ўжо спасылаўся і ў стрымах, і у роліках звычайных, што нават даваў спасылкі, што ёсць цэлая серыя артыкулаў у рознага кшталту аналітычных выданнях. Так, прыкладна палову гэта там адзін аўтар страчыць вельмі актыўна, раз на 2-3 месяцы, але агульная сутнасць такая, што Злучаныя Штаты Амерыкі маюць досвед геапалітычнай супрацы па геапалітычных інтарэсах, не высоўваючы на першае месца пытанне дэмакратыі. Калі сказаць найбольш вот такія яскравыя прыклады, ну, давайте так, Казахстан, ну, сумненна, што гэта дэмакратычная краіна. Азербайджан, тое ж самае. Вось, і можна працягваць гэты спіс. Таму вот, там афрыканскія краіны і так далей. І вось гэты алгарытм фактычна прапанавалі разглядзець датычна Беларусь. Гэта з пункту гледжання вот такіх двух вялікіх, ну, скажем так, лагічных плыняў логікі стратэгічнага характару, з пункту гледжання тактычнага. Першае, гэта Лукашенка апошнія гады 1,5-2 ён перыядычна даваў, ну, досыць такі рэзанансны, рабіў досыць рэзанансныя заявы, кажучы проста мовай, досыць зашкварныя. Фактычна агучвае тое, што Пуцін самастойна не хацеў казаць. Гэта і пагроза ядзернай зброі, усім іншым, дзе Лукашенко, яго прапагандысты давалі, але таксама прапановы там, давайте сустрэнемся, давайте такі фармат, давайте такі, у першую чаргу па Ўкраіне. І гэта фактычна замер рэакцыі, таму што, ну, гаворачы істоту не шкада, адпаведна, таму што раней гэта такія заявы рабіў Медведзеў, але пасля Пуціну пачало прылетаць, ну, кшталту ты свайго там прапойцу трымай на кароткім павадку. Ну, выніку Медведзева шкада, гэтага не шкада. Ну, заявіў, атрымае па галаве, ну, гэта ягоная праблема. Не атрымае, будзем гаварыць. І вот некалькі такіх варыянтаў, калі не атрымаў, будзем гаварыць, яны выйшлі. І плюс да ўсяго, з тактычнага паралельна з гэтым, гэта звязана на зону расійскага ўплыву, так, окей, аказваецца, можна размаўляць, а з другого боку, давайте падумаем, на чым выйдзе гэта пытанне санкцыйнай і іншай палітыкі.
Таму гэта вот перад перамовамі, што зараз пазваню, гэта другі рэзон. І нарэшце яшчэ адзін рэзон, гэта фарматы магчымай замарозкі вайны в Украіне. Таму што расійскія перамоўнікі яны ведуць пляшуць, умоўна кажучы, ад эканомікі. Яны прапануюць выгады Трампу, гэта і паўночны шлях, гэта рэсурсная база, сумесная распрацоўка рэсурсаў, гэта і сумесны продаж газа ў еўрапейскі саюз. Гэтай зімой ЕС можа быць дэфіцытным па газу. Будзе асобны ролик, но коротка патлумачу, у чым сэнс. За кошт звадкаванага газу, за кошт старых магчымасцяў, але без расійскіх паставак ЕС выходзіць на нуль улетку, але звычайна ўзімку карысталіся двумя рэчамі. Гэта падземныя газавыя сховішчы ў Украіне, яны вялікія па аб'ёму, яны маюць унікальную ўласцівасць, што яны могуць адначасова вялікую колькасць газу выдаваць у газаправодную сістэму. Таму што гэта на старых радовішчах, і там шмат вышак. І атрымлівалася, што Еўропа на зіму звычайна запашвала газ на тэрыторыі Украіны, а часткова і плюс сама Украіна была альбо экспарцёрам, альбо, скажем так, прынамсі на ўласныя патрэбы газу хапала. Апошнія асабліва 2-3 гады. Што Расійская Федэрацыя робіць? Яна руйнуе газавую здабычу ў Украіне, таму што значная частка паветраных трывог, гэта трохкутнік Сумская, Харкаўская, Палтаўская обласць, якраз газавы трохкутнік Украіны. А другая частка гэта вот па тых самых вышках на газавых сховішчах. Адпаведна, на гэтую зіму Еўропа в украінскіх газавых сховішчах мае 0, і плюс да ўсяго Украіна скажем так, самадастатковай краіны ператвараецца ў краіну імпарцёра. Гэта азначае, што частка еўрапейскіх магутнасцяў на імпарт той же самы звадкаваны газ, яны будуць зарэзерваваны на патрэбы Украіны. Адпаведна, халады, дзе ўзяць больш газу, і тут узнікае пытанне па трубах. І вот адна з прычын, вот, чым больш я думаю, тым больш схіляюсь да гэтай думкі, што адзін з трэкаў гэта быў якраз такі стварэнне нейкага штату сумеснага расійска-амерыканскага прадпрыемства, якое прадавала расійскі газ Еўропу. Ну, быццам бы ўжо амерыканскі, каб не трэба было, скажем так, адмяняць санкцыі, а што прадаўцом бы фармальна была амерыканская кампанія. Але для Пуціна гэта выгадна, для Трампа гэта таксама. Такія продажы магчымы рознымі шляхамі. Ну, перш чаргу, гэта трубаправоды. Турэцкі накірунак ён заняты цалкам. Ёсць яшчэ украінская ГТС, але украінская ГТС пытанне, што для гэтага абавязкова трэба, каб вайна спынілася на момант пачатку пракачкі. Таму што дадатковая зона рызыкі, плюс Украіна можа адмовіцца банальна транзітаваць. Ёсць паўночныя патокі, але яны пад санкцыямі амерыканскімі і еўрапейскімі. І ў выпадку, напрыклад, калі вайна не спыняецца, трэба проста, але ёсць уже перамовы, трэба думаць, як гэта санкцыі здымаць. Еўрапейскія партнеры могуць не зняць. І ёсць газаправод Ямал-Еўропа, які праходзіць праз Рэспубліку Беларусь. Белтрансгаз Беларусь, так званы, які мае магутнасць 33 мільярды кубоў на год на экспарт, маецца на ўвазе на транзіт. І належыць 100% Газпраму і не выкарыстоўваецца на транзіт з 19 года. Я хочу нагадаць, што тады Газпром, памятаеце, калі Расія ціснула на Беларусь, тады фактычна праз беларускі маршрут транзіт быў спынены. І паколькі гэты газаправод не працаваў, то ён па-за большасцю санкцыйных рэжымаў. Фактычна не абкладзены санкцыямі. Ну, там падробязі ёсць, але фактычна не абкладзены. І гэта азначае, што яго запусціць, асабліва калі мяняецца ўласнік, допустим, Газпрам яго прадае некая амерыканская кампанія, альбо фармуецца нова, ну не праблема, новы транзіцёр, новы гэтаатрымальнік, окей, паехалі. Але для такога перад перамовамі трэба пазваніць Лукашэнку. Вот цяпер падыходзім да таго, што будзе азначаць гэта для Рэспублікі Беларусь. Давайте пачну на пачатку з эканомікі. Пры ўмове, што афіцыйны Мінск будзе, скажем так, разумным. Першае ключавое гэта пытанне калійкі. Таму што оно абмяркоўвалася яшчэ пры першых вызваленнях, і амерыканцы кансультаваліся і па аб'ёмах, па характару здабычы, па характару знешняга гандлю, ну плюс тое, што пакупніком у значнай меры з'яўляюцца геапалітычныя канкуренты Злучаных Штатаў Амерыкі. І плюс да ўсяго тут накладаецца адна вельмі цікавая акалічнасць, што Злучаныя Штаты Амерыкі яны з'яўляюцца імпарцёрам калійкі, а прадаўцом ёсць Канада, але Трамп цісне на Канаду і на Данію што да палітычных кампрамісаў, палітычных саступак, таму што Трамп хоча кантраляваць паўночныя шляхі марскія, якія ідуць каля
скажем так, у тэрытарыяльных водах Канады і Данії. Ну, Гренландыя належыць Данії. І адпаведна нават спрабаваў абкласці 50% мытам канадскую каліку па просьбе фермераў, скажем так, зменшыў, калі не памыляюся, до 25. Але далей давайте сочым за рукамі. Злучаныя Штаты Амерыкі імпартуюць з Канады ад 2,3 до 2,6 мільёнаў тонн, скажем так, калійных угнаенняў. У Беларусі, апроч Беларусь-Калія, дакладней ёсць стары Беларусь-Калій, ёсць Петрыкаўскі ГОК, гэта праектная магутнасць 2 мільёна тонн, і ёсць Недра-Нежан, Былыслав-Калій, 2,5 мільёна. Прычым Недра-Нежан ужо дэ-факта ачышчаны, таму што гэта не частка Беларусь-Калія, яна належала Гуцереву, Гуцерев быццам бы прадаў яе беларускай дзяржаве, не ведаюць, і па-моему закрылі ўжо сделку, прычым прадаў ціхаря за 500 мільярда. 500 мільёнаў баксаў. Паколькі такая сума, то хутчэй Гуцерев і выплаціў крэдыт кітайцам, які быў на гэту пабудову. Магутнасці Недра-Нежан 2,5 мільёна тонн. Роўна тое, што штаты купляюць у Канадзе. Адпаведна, альбо Петрыкаў, альбо Недра-Нежан фактычна можна выстаўляць на продаж для ўдзелу альбо для гандлю між амерыканскімі і кітайскімі кампаніямі. Кітайцы таксама тэарэтычна не супраць купіць. Таму гэта першая рэч. У такім выпадку, калі такое адбудзецца, то прыйдзе дастаткова цікавы інвестар, які так, гэта на сыравінны рынок, на жаль, але гэта проста, ну, умоўна кажучы, стрымліваючы фактар у знешняй палітыцы, што ёсць вялікі магістральны інвестор. Другая рэч, гэта калі будзе гэта газавая сделка. Для Украіны гэта не, скажем так, не прыносіць нічога пазітыўнага у кароткатэрміновай перспектыве. Для Беларусі тут вельмі цікава, таму што продаж трубы беларускай Газпраму гэта была, ну, скажем так, мякка кажучы, неразумная ідэя Лукашенко, такая не фармат, таму што яны прадавалі па частках, прычым кожная частка суправаджалась абяцанкамі Расійскай Федэрацыі, што кошт газу будзе танны. Вось, ну, так, тэарэтычна танней, чым у суседзяў, але не заўсёды, таму што, напрыклад, Кітай купляе па $60 за 1000 кубоў, Беларусь 127. А Украіна купляла перад 22 годам таксама танней, чым Беларусь. Парадокс, правда? Ось, але сутнасць у іншым, што, ну да, аднаго старэнькага беларуса маскалі некалькі разоў запар, ну, мякка кажучы, надурылі. Прычым так, зрабілі гэта лёгка, з усмешкай, проста паабяцаўшы пэўную суму грошай адразу за частку газаправода. Ну, в прынцыпе, пры умове змены сітуацыі мы маем можам мець транзіцёра, калі труба ўсё ж такі будзе прададзена, таксама завязанага не толькі на Расію, які мае ва ўласнасці. Таксама вельмі цікава. І з пункту гледжання адмены санкцый. Пры працягу кансультацый менавіта па ўласна беларускаму трэку, гэта азначае даць больш магутнасці для афіцыйнага Менску. Гэта будзе азначаць, што санкцыі будуць не сінхронныя з Расійскай Федэрацыяй, але калі будуць прыпыняцца разумна, то пры пэўных умовах. Гэта не будзе адмена, гэта будзе рэжым прыпынення. У Злучаных Штатах Амерыкі такое лёгка зрабіць праз сістэму General License. Гэта часовае выключэнне санкцыйнага рэжыму. Ну, тады гэта дазволіць афіцыйнаму Менску крышку дыверсіфікаваць свой экспорт. Што, ў прынцыпе, будзе палёгка, і гэта тэарэтычна не зусім спадабаецца Расійскай Федэрацыі, але пры гэтым будзе вялікая спакуса ў атачэнні Лукашэнкі і зноў пагуляцца беларускія крэветкі. Памятаеце? Гэта азначае дзесьці купляць, карыстаючыся сваёмі магчымасцямі, і прадаваць Расіі. Калі гэта будзе якраз такі крэветкі нейкая дробязь, на гэта будуць цалкам могуць заплюшчыць вочы. Калі будзе штосьці сур'ёзна тэхналагічна, ну, Менск атрымае па вушах. Прычым канкрэтна. Але як бы там ні было, гэта магчымасць не сваліцца ў эканамічны крызіс, які будзе звязаны са схлопам расійскай эканомікі. Адпаведна, калі ўсё атрымаецца, ну, яшчэ раз, нават калі дамовіцца зараз і пра замарозку вайны, пра ўсё іншае, то рэальны эканамічны эфект будзе не раней з другую палову наступнага года. Але тады Лукашенко зможа, скажем так, размахваць сцягамі. З пункту гледжання палітычнага. Тут больш цікава, таму што, яшчэ раз, пытанне дэмакратыі і правоў чалавека не будзе ставіцца на першае месца. І ў дадзеным выпадку пытанне якраз такі дэмакратызацыі, дэмакратычных пераўтварэнняў,
яны з амерыканскага трэку як асноўнага спонсара і скажем так рухавіка будуць пераходзіць хутчэй на еўрапейскі. Прычым на еўрапейскі не ўсходнееўрапейскі, а заходнееўрапейскі. А, Таму што калі мы гаворым пра ўсходнюю Еўропу, то Польша гэта партнер Злучаных Штатаў Амерыкі, але Польша дастаткова моцная эканоміка, якая станам на зараз па некаторых пытаннях можа выстаўляць свае патрабаванні, таму калі казаць пра палітыку, напрыклад, пашырення магчымасцяў манеўру для Лукашэнкі, то хутчэй з палякамі будуць кансультавацца штаты. І гэта спрычыніць у тым ліку неабходнасць афіцыйнага Менску выпускаць частку палітзняволеных, у якіх зацікаўлена Варшава. У выпадку з Літоўскай рэспублікай сітуацыя для Вільні значна горшая. Там завязка на штаты большая і ўплыў штатаў большы. Таму тут будуць хутчэй фармальныя кансультацыі з большай долей прымусу. У выпадку з Украіны, калі будзе замарозка вайны, тут будзе вельмі залежаць ад таго, наколькі беларускі бок зможа прадэманстраваць, прынамсі у накірунку супрацоўніцтва з Украінай, дыстанцыяванне ад Расіі. Хаця б некаторых кампаній. Вот зараз частка гледачоў мне скажа, ну так Украіна ж таксама залежыць ад Злучаных Штатаў Амерыкі. Ужо не настолькі. Раз. А другое, што гэта пытанне зноў-такі ваеннай траўмы і пытанне нейкай хаця б маральнай кампенсацыі. Таму тут так проста, да, штаты маюць магчымасці націснуць, але калі моцна ціснеш, то можна і пераціснуць. Гэта тое, што было, напрыклад, на пачатку 25-го года, калі Зеленскі проста рассварыўся з Трампам, але Украіна не правалілася, так, пасля перадамовіліся, але здолелі праарганізаваць еўрапейскі партнер. Вашынгтон адзін раз пабачыў такую сваю памылку, другі раз ён паўтараць яе наўрад ці будзе, таму ціск будзе, але ён будзе такі, у выпадку чаго дастаткова лагодны. Таму тут шмат што залежыць ад пазіцыі афіцыйнага Менску і якраз такі ад магчымасці выкарыстаць гэты варыянт дыстанцыянавання. Гэта не азначае разварот ад Расіі. Пра саюзнае государство, пра братскую Расію заліваць вушы будуць. Ну, умоўна кажучы, калі адкінуць пытанні, скажем так, існавання грамадзянскай супольнасці, нізавых там грамадскіх арганізацый, грамадскіх рухаў і так далей, так званай умоўнай дэмакратызацыі, калі гэта можна назваць у беларускім фармаце з 17 по 19 год, а взять толькі знешнепалітычна, вось прыкладна будзе такая знешнепалітычная. Расіі гэта можа не спадабацца, таму Расія будзе ставіць на ўсё ж такі інстытуцыяналізацыю ўласнага ўплыву, таму што зараз Расія мае шмат структураў, якія, дакладней, шмат людзей, якія завязаны на тыя ці іншыя расійскія структуры. Тут ёсць і студэнты, і ўпраўленцы, і вайскоўцы і так далей. Але Расійская Федэрацыя хутчэй усё будзе спрабаваць гэта все з гэтага ўсяго склепаць нейкі праобраз будучай палітычнай сілы. Таму што калі адбываюцца такія змены, ты мусіш прысутнічаць у падобным рэчышчы. Гэта не азначае, што гэта будзе імперская сіла, гэта можа быць там сіла забалансавання і так далей. Паглядзіце, калі ласка, на цяперашнія выбары ў Малдове. Альтэрнатыва пасу, там якраз такі две калоны, якія у той ці іншай меры падтрымуюць Расійскай Федэрацыі. Гэта найлепшы прыклад таго, як можа дзейнічаць Расія. Альбо грузінская мара, якая не была прарасійскай, дэ-факта она не ёсць прарасійская цалкам і сёння. Але она была сітуатыўным, скажем так, партнерам. Ну, плюс Расія, скажем так, не ўпершыню спрабаваць пагуляцца акуратненька на беларускім палітычным. З пункту гледжання палітвязняў я не думаю, што выйдуць усе, але у абмен на некаторыя, скажем так, санкцыйны пакет на прыпынку будуць дастаткова вялікія аб'ёмы вызвалення. Пры ўмове яшчэ раз, што дамовяцца. Я маю на ўвазе Менск і Вашынгтон. Што будзе цяжка? Для дэмакратычных сілаў трэба будзе думаць пра новую стратэгію. Прынамсі на амерыканскім накірунку. Таму што сам гэты пост вельмі шаноўны прэзідэнт Лукашенка, ён ужо ставіць пад сумнеў, прынамсі на амерыканскім накірунку, тэзіс пра прэзідэнта-электа свету. Таму што амерыканскі прэзідэнт, кропка ў апошняй станцыі, ён расставіў.
Адпаведна, песню пра абранага прэзідэнта, прынамсі у дыялозе з амерыканскімі дыпламатамі, прыйдзецца сварочваць. З еўрапейскімі тэарэтычна яшчэ можна патрымацца пэўны час, але сутнасць у іншым, што для беларускіх дэмакратычных сілаў давядзецца, для беларускіх палітычных цэнтраў у эміграцыі, якія ўзніклі пасля 20-го года, таму што гэта не тое ж самае, што ўсе прадэмакратычныя беларускія сілы. Знак роўнасці не можна ставіць. А вот для гэтай часткі, назовем так, прадэмакратычных арганізацый паўстане пытанне перафарматавання сваёй работы і пераасэнсавання свайго існавання. Па вялікім рахунку, часткова я пра гэта казаў ужо апошнія гады, на апошнім стрім па Беларусі таксама. Па-першае, думаць над сутнасцю, што ты прапануеш, а другое, гэта пераходзіць якраз такі на прапазіцыі, на абмеркаванне магчымых алгарытмаў, варыянтаў, контуру суіснавання Беларусі з суседнімі краінамі, каб паказаць, што мы не проста за дэмакратію, а каб, умоўна кажучы, паралельна з гэтым паказаць, чым выгадна змена ўлады ў Беларусі. І нарэшце апошняя тэза пра транзіт. Так, мне ўжо сёння нагадалі мой стрым, маё відэо ад 8 жніўня мінулага года, калі я сказаў, што гэта будзе ягоны апошні, 2020 года. Я сказаў, што гэта будзе ягоны апошні поўны электаральны тэрмін, таму што я тады не верыў і не памыліўся ў тое, што пратэсты могуць прывесці да змены ладу, таму што бачыў і расійскі фактар, і як гэта все арганізоўвалася. Гэта не было пра перахоп улады, гэта было пра вялікі шухер. Вот. І адпаведна, але пры гэтым я застаюся ўпэўненым, што дэградацыя сістэмы кіравання КС у Беларусі, яна працягваецца, і так званая канстытуцыйная рэформа з усебеларускім народным сходам, фактычна спроба стварыць іранскі варыянт, гэта падрыхтоўка пад транзіт улады, яна запаздала, але яна запаздала, скажем так, з-за страха Лукашэнкі, таму што базавы, назовем так, фармат, і сам жа Лукашенко пра гэта казаў напрыканцы 19 года, базавы фармат і контуры канстытуцыі былі гатовы яшчэ тады. Но тым не менш, за кошт вайны ён выйграў 2 гады, калі можна рэпрэсіям пазаціскаць, што называецца, пабаяцца, але далей працэсы ідуць так, што альбо вся сістэма развальваецца, калі стары Кіла не можа ў ручным рэжыме кіраваць, сістэма заточана на ручны рэжым, альбо ўсё ж таки адбываецца некая трансфармацыя. Яшчэ раз, гэта не азначае дэмакратыю. Вось, і таму так, фармат, калі знікае пагроза з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, гэта змяняецца на сістэму пэўную супрацоўніцтва. З аднаго боку, мой падпісчык напісаў, што, можа быць, гэта азначае, што Лукашенко цяпер forever. Не. Гэта будзе азначаць, што ён будзе менш баяцца транзіту. А вот што датычна апазіцыйных партый, арганізацыі, Віленская група, Варшаўская, яшчэ раз, для них будзе варыянт все ж таки пераасэнсавання і варыянт пераасэнсавання сістэмы падтрымкі, сістэмы супрацоўніцтва, таму што давядзецца шукаць дадатковыя партнерства з краінамі, ў першую чаргу, заходняй Еўропы, з тым, які патэнцыйна могуць стаць канкурэнтамі Злучаным Штатам Амерыкі на пэўным этапе, канкурэнтамі ў межах, умоўна кажучы, такого еўрапейска-дэмакратычнага палітычнага поля. І тут вельмі моцна будзе залежаць ад таго, як тая ж сама Нямецчына, Францыя, Брытанія будуць дамаўляцца ці не дамаўляцца з Вашынгтонам. Але зноў-такі бясконца гуляць на тэзах, што мы бедныя, рахманныя, і нас пакрыўдзілі, пашкадуйце нам, дайце грошы, скажем так, і запрасіце на які-небудзь прыёмчык, так ужо не атрымаецца, таму што ўсё часцей будзе гучаць пытанне: хлопчыкі, дзяўчаткі, што вы збіраецеся рабіць? Таму пакуль што, яшчэ раз, тое, што адбылося, гэта пакуль першы званочак. Ён пакуль проста на, умоўна кажучы, папярэджанне, таму што рэальны эфект гэта будзе наступаць, пачынаючы з траўня наступнага года, пры ўмове, што дамаўляцца зараз будуць хутка. І гэта азначае, што з аднаго боку ў атачэнні Лукашэнкі будуць напружаныя месяцы па падрыхтоўцы ўсёй гэтай сістэмы будучага супрацоўніцтва. З другого боку, у тых, хто кажа, што ён займаецца палітыкай і ёсць апанентам Лукашэнкі, будзе час
каб таксама досыць хутка спрабаваць нейкім чынам змяніць падыходы да таго, як яны робяць палітыку. Час яшчэ ёсць. Ну, але яго няшмат. Калі далей пісаць справаздачы, які мы малайцы 5 год мы не зрабілі ніводнай памылкі, мы цудоўны, нас проста людзі не зразумелі, ну тады яшчэ раз паўтару прыклад, які я не раз казаў датычна віленскай групы. Паглядзіце, калі ласка, на палітычную кар'еру Хуана Гуайдо. Ну, неяк так. А цяпер давайце адказы на пытанне. От я бачу, у меня збольшага ў першую чаргу якраз такі спонсары канала, за што ім дзякую за актыўнасць і адпаведна буду адказваць. Ці ламаецца даўняя сацыяльная дамова Лукі з бюджэтнікамі, стабільнасць за лаяльнасць, закрылася фабрыка Белфа і шмат такіх прадпрыемствах праблемы мінусы. Так, яна ламаецца. Яна ламаецца, але от чаму я кажу, што вайна падарыла Лукашэнку 2 гады. Якраз таки на фоне, пакуль ідзе вайна в Украіне, Лукашенко можа палохаць, што вот я маладзец, я не прывёл вайну в Беларусь. І гэта бюджэтнікам заходзіць. А вот калі вайна скончыцца, і ёсць попыт на беларускія прадукцыі, на ўсё іншае, дакладней прадукцыю можа вырабляць Беларусь. Але гэтага не настане. І вот тады якраз таки дамова ламаецца, прычым дамова з базавай сацыяльнай групай падтрымкі Лукашенка. І гэта ён баіцца ліхаманка. І менавіта таму яны будуць працаваць са штатам, каб выйсці з гэтай сітуацыі, каб у выпадку заканчэння вайны магчымасці, які з'яўляюцца, можна было выкарыстаць. Але у часе, пакуль ідуць баявыя дзеянні, злам гэтай дамовы заўсёды можна спісаць на знешнія фактары. Ну, як Лукашенко любіць і умее гэта рабіць. Вот, альбо там, што называецца, дажджы, альбо злобны запад, альбо пра іншапланецян, па-мойму, яшчэ не казаў. Ну, таксама, я думаю, што будзе. Так, з Беларусю ўсё будзе добра. Магчыма. Так. Игорь, вы постоянно говорите, не доверяйте прессе. Как же нам проверить факты с прошлого стрима, когда вы говорили о высылке криминальных элементов и агентов Европы, по вашей информации? Вельмі проста. Праверыць гэта можна адпаведна статыстыкі, ну калі браць Польшу, напрыклад, польскага следства, роста правапарушэнняў грамадзянаў Беларусі і супастаўлення, калі яны прыехалі. Вельмі цікава, што гэта ўсё б'ецца, што сама палітыка вот такіх паездак пачалась не ў 20-м, не ў 21-м, а ў 22-м годзе. Ну і праз пэўны час іх пачалі, што называецца, хапаць за белыя ручнікі. Таму гэта верыфікуецца вельмі проста. Какова вероятность превращения силовиков в отдельную касту, клан с большими привилегиями, как законными, так и неписанными? Верагоднасць досыць вялікая, яны будуць спрабаваць, але тут пытанне сутнасці беларускай аўтакратыі. Лукашенко баіцца любой кланавасці альбо любой арганізаванай сілы. Калі клан сілавікоў, гэта азначае, што ўнутры клана ідуць нейкія рухі, нейкія думкі віруюць, і можа быць нейкая супольная пазіцыя. Ну, кшталту, магчыма, усаты ўжо паддастаў, Кела прамахнуўся. І менавіта таму Лукашенко спрабуе такі патэнцыйны клан сілавікоў пастаянна крышачку драбіць, таму што асобна ёсць МВС, асобна ГБ, асобна следчы камітэт, спецпадраздзяленне, гэта наогул асобнай сітуацыі. І перыядычна, калі паглядзець беларускую гісторыю, ён спрабуе страўліваць іх адзін за адным. Вот да 2021 года мы мелі цыкл прыкладна 3-4 гады, то бишь, умоўна кажучы, 3-4 гады. ГБ знаходзіць хабарнікаў, міністэрства ўнутраных справаў, садзіць іх раз, пасля хоп, МВС са слідковым пашлі па, скажем так, па блізкіх да ГБ бізнесменах, або наогул па ГБшніках. 20-й год напалохаў Лукашэнку, і ён, натуральна, што даў максімальную вольніцу гэтым сілавікам. Але, яшчэ раз, ён занадта любіць уладу, ён не любіць быць абавязаным камусьці, альбо прызнаваць, што ён абавязаны. А зараз трымаў, што ён вінны. Прынамсі, часткі ментоў. І паглядзіце на гісторыю таварыша Сталіна, чысткі 36-го года сярод НКВД і так далей.
на пэўным этапе, каб убяспечыць сябе, верагодней за ўсё перад транзітам, ён пачне зачышчаць менавіта пэўную групу гэтых сілавікоў, сярэдняе звено. Вот вышэйшых не будзе чапаць, але вот сярэдняе звено гэта ўзровень ад маёра да палкоўніка. І вось з гэтым будзе вельмі непрыемна, значны час. Тых, хто сёння ўпэўнены, што ў іх всё цудоўна. Па чыноўніках месцамі за хабарніцтва гэта ўжо пачалося. Але па сілавіках пакуль што не. Яны наступны этап. Таму частка з іх яшчэ пры Лукашэнку пойдзе на зону. Гэта логіка проста палітычнага працэса, логіка вот такіх аўтакратый. Па-іншаму ён паступіць не можа, таму што калі дыктатар вызнае перад некім чалавекам у пагонах, што я табе вінны, дзякуючы табе я захаваў сваю ўладу, бо я быў слабым, а ты моцным, в умовах пірамідальнай структуры гэта азначае, што ты абавязаны. І гэты чалавек можа рабіць што заўгодна. І дыктатар рана ці позна пачне думаць, а ці не задумае ён замяніць мяне. І гэта адбываецца ва ўсіх краінах, дзе аўтакратычная сістэма. За выключэннем краінаў, дзе мерытакратыя. Сорі. Сінгапур выключэнне, але таксама адноснае, таму што там хутчэй садзілі палітыку за карупцыю. Если заключенных все же выпустят в большом объеме, куда их? Оставят в стране или выкинут? Ну, я думаю, што паспрабуюць, тут будзе залежаць ад знешніх варункаў, але пэўную частку актыўных паспрабуюць на пачатку выкінуць, каб пасля паставіць новыя ўмовы, што кшталту давайце, вы паспрабуйце да нас прыехаць. Так што нас здалі, каго нас, ну, я б не сказаў, што здалі пытанне, калі Беларусь, не, гэта іншы просто новыя варункі, у якіх будзе развівацца беларуская палітыка дакладней. Яны былі бачныя крыху раней. Калі гэта тычыцца нейкіх асобных палітычных групаў, ну прашу прабачэння, у любой палітычнай групе сістэм прыняцця рашэння, ацэнкі адэкватнасці. Васальныя дамовы ніхто ні з кім не падпісвае. Калі мы гаворым, напрыклад, пра новую пазіцыю, была фінансавая палітычная падтрымка на тое, каб яны існавалі. Але гэта ж падтрымка она можа быць, можа не быць, таму што дамовы з абавязкамі двух бакоў, яшчэ раз, офіс ні з кім не падпісаны. Ні з адным урадам. Грантавыя дамовы гэта крышку інша. Таму ніхто нікога не здаваў. А самый важный вопрос, смогут ли вернуться уехавших, перспектива по времени? Частка так. Але не адразу, таму што Лукашенко занадта баіцца, як бы сказаць, прывіду 20-х. Таму пэўную частку яны будуць таксама так стымуляваць, проста залежыць ад таго, што будзе з палітзнявольнымі, які трек будзе абраны. Але канчаткова вот такі шырокая брама адчыненая, гэта хутчэй всё на момант транзіту альбо адразу пасля. Зноўку старонку перагарнуць, цалкам не. Игорь, вы про 37-й с 20-го года говорите. Зачем вообще силовикам угрожать? Я никому не поражаю, господарство. Просто я силовикам раю сесть и почитать историю их службы. Калі мы говорим про милицию, то почитать, что стало с рабочей крестьянской милицией 20-х годов. Калі мы говорим про КДБ, почитать, что было с НКВД. Паглядзець гісторыю спецслужбаў і праваахоўных органаў аўтакратычных рэжымаў, пачынаючы ад Самалі, заканчваючы Анголай в Афрыцы. Да нават сяброўская Венесуэла. Працэс ён аднолькавы. Пытанне проста калі. І пытанне, хто здолее адскачыць, хто не здолее. Каго бяруць казлом адпушчэння. Вот і все. Я не пагражаю, гэта просто, ну, даруйце, калі ласка. Яшчэ раз, выключэнне, калі гэта
стала датычным толькі палітычнага складніку. Гэта быў Сінгапур, гэта часткова былі Філіпіны, ну, Сінгапур гэта класічная мерытакратія, гэта часткова былі Філіпіны, і на пэўным этапе гэта быў Кітай. На пэўным этапе. Все. Але для таго, каб паўтарыць іх шлях, трэба, каб у кіраўніцтве краіны былі зусім іншыя па інтэлектуальным узроўні, па магчымасці бачыць варыянты, па магчымасці прагназаваць зусім іншыя па ўзроўню людзі. Таму неяк так. Ну што, спадарства, зараз топ-чат, зараз пагляджу ліфт-чат. Быццам бы не, дадатковых моцна няма. Дзякуй, што глядзелі, дзякуй за пытанні. Ну, як казаў, сёння коротка, ну, правда, 45 хвілін гэта не зусім, тым не меней. Яшчэ раз падзяка. Спадабалось, подписывайтесь на канал, падтрымлівайце подпіска на Патреоне, спонсорство на Ютубе. Паўтару вот адказ на пытанне. Не верце не даму майму слову, праверяйце, пераправярайце кожную тэзу, прыходзьце да ўласных высноваў, бо з гаворачай галавой можна альбо пагаджацца, альбо не пагаджацца, але думаць трэба самому. У астатнім радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Але сёння апошняе пытанне, вот постскриптум, але сёлета вялікі конкурс Акадэміі міліцыі. Моладзь нагнулась? Не нагнулась. Моладзь, дакладней бацькі моладзі шукаюць, дзе было б выгадна. І вот сярэднестатыстычны беларус, вот з невялічкага населенага пункта, вот ён думае, ага, гэтым па галаве не даюць, гэта самі па галаве даюць, заробак добры, і улічваючы, што, умоўна кажучы, Лукашенко ўсяго баіцца, міліцыі трэба шмат. Давайте мы аддадзім нашы чады туды, а там ён ці будзе форме, ці не будзе, час пакажа. Таму гэта стандартная спроба прыстасавацца, і гэта будзе гады 2 ці 3. Прычым конкурс будзе нават тады, калі частку сілавікоў зашкварных пачнуць зачышчаць. Таму што лак прыблізна 3 гады ад пачатку працэса. Вот яны пачалі набіраць моц у 20-м, з 23-го пачаўся першы прыток, вот, што павялічваецца конкурс. З іншага боку, гэта не горшы варыянт, таму што калі больш разумныя дзеці патрапяць у сілавыя органы, магчыма, годзікаў праз 10 будзе магчымасць нейкіх зменаў унутры без радыкальных крокаў. Дакладней, змены і так будуць, проста новае пакаленне будзе разумнейшым. Ну што ж, вот цяпер дзякуй, все, шчасліва, усяго вам найлепшага.